Хлопчыка знайшлі мёртвым. Так званых дармаедаў дастаўляюць куды трэба пад канвоем, а чыноўнікі вызначылі мінімальны памер яблыкаў. Мяне зовут Уладзіслаў Корсак, вашай увазе праграма «Белсат онлайн». Трагічная навіна 14-гадовага Максіма Зяньковіча знайшлі мёртвым. Пра гэта паведамляе міліцыя Меншчыны. Цела хлопчыка было ў радыусе кіламетра ад знойдзенага сёння ж ягонага ровара. Прыкметаў гвалтоўнай смерці пакуль не выявілі. 14-гадовы Максім Зяньковіч знік у Бярэзінскім раёне 5 дзён таму. Ён з'ехаў на ровары ў невядомым кірунку. Валанцёры і ратаўнікі ды іншыя службы развярнулі маштабную пошукавую аперацыю. Міліцыя адпрацоўвала некалькі версій. Сярод іх выкрадання ДТЗ, а таксама варыянт, што падлетак заблукаў і не можа паведаміць пра сябе. Усё яшчэ не працуеце? Дык вас адканваююць куды трэба. Веткаўская раённая газета адрапартавала, што на так званую камісію спрыяння занятасці некаторых грамадзянаў дастаўлялі пад канвоем. Камісія разгледзела прычыны і ўмовы тых жыхароў раёну, што пазбягаюць працаўладкавання. Дастаўленыя працаўнікамі выканаўчай інспекцыі грамадзяне апраўдвалі сваё беспрацоўе рознымі прычынамі. Ці ўладкавалі ўсё ж іх на працу, не паведамляецца. Аналагічнае паседжанне прайшло ў карме. На яго выклікалі беспрацоўных, якія маюць праблемы з алкаголем і законам. Прыйшлі яны самі, або іх таксама даставілі пад канвоем, невядома. Паводле газеты кармянскага райвыканкаму адна сямейная пара адмовілася працаваць. Адзін мужчына паабяцаў уладкавацца на птушкафабрыку, другога ўжо афармляюць на кармянскі ільнозавод. Яшчэ адна жанчына практычна уладкавалася жывёлаводам. Надоечы стала вядома, што за адмову прыходзіць на абавязковае паседжанне камісіяў спрыяння занятасці насельніцтва ў Беларусі пачалі штрафаваць паводле артыкулу «Непадпарадкаванне законнаму патрабаванню». Артыкул прадугледжвае да 100 базавых велічынь штрафу. Жыхарка сталіцы знайшла ў лесе пад Менскам дзіўную канструкцыю з бутэлькі і палак, ды запыталася пра знаходку ў сацыяльных сетках. Аказалася, што падобныя рэчы можна ўбачыць у розных кутках Беларусі. І не, гэта не мясцовая версія першага сезону серыялу «Сапраўдны дэтэктыў», а звычайная ферамонавая пастка. Паводле хіміка Дзяніса Місюлі ў бутэльцы ўтрымліваецца ферамон, на які рэагуе шкоднік, напрыклад, караед ці шаўкапрад. Шкоднікі адчуваюць пах за некалькі кіламетраў, трапляюць унутр канструкцыі, адкуль ужо не могуць выбрацца і гінуць. Чарга з аўтобусаў на ўезд у Польшчу праз пункт пропуску Берасце Тэрэсполь вырасла больш, чым удвая за адзін дзень. Калі напярэдадні ў чарзе чакалі 25 аўтобусаў, то на сённяшнюю раніцу іх колькасць перавысіла 50. Колькасць легкавых аўтамабіляў таксама вырасла. Уезду ў Польшчу чакаюць больш за 3000 аўтаў. Сергей Ціхановскі заявіў, што не мае дачынення да офісу Святланы Ціхановскай. Атмасферу ў офісе цяжка назваць здаровую, дадаў ён. Абурэнне блогера і былога палітвязня выклікала сітуацыя вакол прэміі Магніцкага, якую яму прысудзілі як выбітнаму апазіцыйнаму палітыку. У сваім інстаграме Сергей Ціхановскі адзначыў, што для яго вялікі гонар быць адзначаным прэміяй Магніцкага ў 2025 годзе. Аднак ён шкадуе, што не зможа прысутнічаць на яе ўручэнні ў Лондане асабіста, бо толькі напярэдадні даведаўся пра гэта з сацсеткі X. Пра факт уганаравання Сергея прэміяй арганізатары праінфармавалі офіс Святланы Ціхановскай. З паведамлення Сергея, аднак, вынікае, што ніхто з офісу яму гэтай інфармацыі своечасова не перадаў. Адпаведна, ён не змог своечасова атрымаць брытанскай візы. У сваім допісе блогер папрасіў журналістаў, актывістаў і міжнародных партнёраў пры патрэбе звяртацца да яго наўпрост. У сваю чаргу ў офісе адказалі, прэмію Магніцкага сёлета прысудзілі Святлане і Сергею Ціхановскім. У офісе сапраўды была папярэдняя інфармацыя, што цырымонія ўзнагароджання можа адбыцца, і таму Сергею раілі падацца на брытанскую візу загадзя. Дапамагалі яму запісацца на падачу 2 месяцы таму. Быццам бы Ціхановскі запоўніў дакументы, візу аплацілі, але Сергей так і не падаўся на здачу біяметрыі, нягледзячы на нагадванне з боку офісу. Мінсельгасхарч рапартуе, сёлета бульбы ў Беларусі сабралі ажно на 125 000 тоннаў больш, чымся летась. Таму быццам бы аніякага дэфіцыту ўжо дакладна не будзе. Аднак ці варта верыць гэтым абяцанням?
Паводле прагнозу прадпрымальніка Александра Кныровіча, дэфіцыту другога хлеба налета сапраўды не будзе. Ды не таму, што хопіць уласнага ўраджаю, а таму, што цяпер дазволена свабодна купляць-прадаваць бульбу. Завозіць яе можна нават з так званых несяброўскіх краінаў. Аднак Кныровіч прагназуе істотнае падаражэнне бульбы ў траўні-чэрвені, калі ў Беларусі скончацца ўласныя запасы. Прадпрымальнік пры гэтым не бачыць падставаў, каб урад кінуўся закручваць гайкі, рэгуляваць цэны і дадаткова стрымліваць цэны на бульбу. Прынамсі, не пры цяперашнім прэм'ер-міністру Турчыну, якога Кныровіч уважае за адэкватнага эканаміста. Падрабязней з гісторыяй сёлетняга бульбянога крызісу і прагнозам на наступны год знаёмцеся на belsat.eu. Не бульбаю адзінаю. Урад Беларусі вырашыў адкалібраваць яблыкі, што пастаўляюцца ў крамы на дзяржаўную замову, і зацвердзіў абавязковыя патрабаванні да іх памераў. Кажуць, што гэткім чынам адрэагавалі на шматлікія скаргі спажыўцоў на няякасную гародніну і садавіну ў мінулым сезоне. Канкрэтных параметраў для яблыкаў пакуль не агучылі, афіцыйны дакумент не апублікаваны. Вядома толькі, што адпаведны нарматыўны акт падпісаў прэм'ер-міністр Александр Турчын. Між тым, недаборы ў запасах яблыкаў сёлета ў Беларусі дасягаюць 20%. На такую сітуацыю паўплывала ў тым ліку надвор'е. У некаторых гаспадарках яблыкаў сабралі ў 10 разоў менш, чымся летась. Паралельна з увядзеннем новых стандартаў на памер яблыкаў урад пастанавіў павялічыць стратэгічныя запасы ў стабілізацыйных фондах асноўных відаў гародніны, бульбы, капусты, морквы, буракоў і рэпчатай цыбулі. Адзін з вынікаў працы так званых крэпкіх хазяйственнікаў. У Клецкім раёне за адну базавую прадаюць прызнаную гістарычна-культурнай каштоўнасцю шляхецкую сядзібу роду Яленскіх, якая мае практычна зруйнаваны стан. Сядзіба Яленскіх – адзін з нямногіх узораў шляхецкай архітэктуры канца 18 стагоддзя, што дайшоў да нашага часу. Гэта помнік класіцызму, якому больш за 2 стагоддзі. Паводле апісанняў, у інтэр'ерах былі парадная зала, мансарда, камін у перадпакоі, а падлогі былі аздобленыя каштоўным узорыстым паркетам, печкі белай кафляй з пазалотаю. Акрамя ўласна сядзібнага дому захаваліся фрагменты парку, вадаёмы і рэшткі гаспадарчых пабудоваў. Пасля савецкай нацыяналізацыі маёнтак чакаў лёс многіх беларускіх сядзібаў. Спачатку ў ім размяшчалася больніца, а з 1970-х гадоў школа. Менавіта тады да асноўнага корпусу прыбудавалі спартовую залу, што парушыла арыгінальныя прапорцыі будынку. Калі школу зачынілі, сядзіба пачала паступова занепадаць. Яна ўжо двойчы прадавалася на аўкцыёне. У 2011 годзе яе набыў прыватны ўладальнік, але рэстаўрацыйныя працы так і не пачаліся. У 2021 годзе сядзібу купілі прадпрымальнікі з Маладзечна. Яны паабяцалі стварыць там аздараўленчы комплекс, аднак так і не зрэалізавалі гэтых планаў. Раніцай віцебскія жыхары заўважылі незвычайнага госця – мядзведзяня ў ваколіцах вуліцы Праўды. Гэта амаль цэнтр гораду. Адметна, што мядзведзік вельмі спяшаўся, але праезную частку перабягаў у належным месцы. Далейшы ягоны лёс невядомы. Спадзяёмся, што мядзведзяня змагло дабегчы дадому. На гэтым у нас все. Калі для вас гэта бяспечна, то пакідайце каментары пад гэтым відэа і дзяліцеся ім з сябрамі. Падпісвайцеся на нашыя каналы і сацыяльныя сеткі. Да сустрэчы ў наступных эфірах.